Литература белорусская. 6 класс. Анатоль Вертинский. 2 полі. Было у солдата 2 полі. Поле, дзе кветкі ірваў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён ваяваў. Ціха было і чыста у полі яго дзяцінства. Былі агонь і дым на полі ратным тым. 2 полі было у солдата. Одно зеленело травой, другое было узарата войной и полито крывёй. Было у солдата 2 полі. Поле, дзе кветкі збіраў, бегаў з сябрамі на волі, і поле, дзе ён паміраў.